Беларусы, не дайте рэжыму падмануць сябе. Дарагія беларусы, вы і самі выдатна разумееце, што так званы адзіны дзень галасавання – гэта падман і імітацыя. Гэта без выбары. Ні беларусы, ні міжнародная супольнасць вынікі так званых выбараў не прызнаюць. Як бы рэжым не намагаўся прадаць гэта пад маркай дэмакратычнага працэсу. І я заклікаю вас выказаць нязгоду з выбарчым фарсам. Я разумею, што ва ўмовах тэрору бяспечных спосабаў супраціву амаль не засталося. Але вось тое, што кожны з вас можа рабіць ужо зараз. Першае. Пазбягайце ўдзелаў у любых рэжымных мерапрыемствах. Гэта бяспечны спосаб выказаць нязгоду. І заахвочвайце да гэтага іншых. Другое. Выкарыстоўвайце незалежныя медыі і рэсурсы для атрымання праўдзівай інфармацыі. Распаўсюджвайце яе. І пры гэтым я прашу вас не забывацца пра бяспеку. Выкарыстоўвайце VPN і прыбірайце лічбавыя сляды. Трэцяе. Не дазваляйце рэжыму падмануць сябе, вашых блізкіх і сяброў. Распавядайце ім пра тое, што насамрэч адбываецца ў Беларусі. Тлумачце, чаму тое, што абвясціў Лукашенка, гэта без выбары. Чацвёртае. Дакументуйце парушэнні вашых правоў, фальсіфікацыі, запісвайце імёны, перадавайце незалежным медыям і ініцыятывам. Збірайце доказы злачынстваў рэжыму і яго памагатым. Яны павінны ведаць, што панясуць адказнасць за свае дзеянні. І пятае. Выкарыстоўвайце сродкі творчага самавыражэння. Музыку, кіно, мастацтва, сатыру і іронію. Нават размова на беларускай мове можа быць спосабам выражэння нязгоды. Далучайцеся да працы дэмакратычных сілаў і ўмацоўвайце сваё кола аднадумцаў. Памятайце, кожнае ваша слова і дзеянне мае значэнне і набліжае нас да перамогі.